Добрый дзень усім добрым людзям. Вось здаецца звычайна электракасілка, электротриммер Альпіна ETR 750. Але ўся гэта звычайнасць сканчаецца, калі мы ідзем далей. Тут мы бачым уже F-ка. Атрымалася так, што на свалцы я за вельмі малыя грошы выкупіў рухавік гэтай касілкі, і да яе у нас шла ось яе родная такая ручка. Ручка, і там, дзе у нас быў правадны вал. Нічога там не было ў сярэдзіне, усё яно скончылася. Раней было зломана, толькі круціўся рухавік. А ў мяне была раней вось гэта ад бенза F-ка у нас. І быў яшчэ адзін вал, тоже F-ка, але уже электрычная штуковина. Вось, калі ласка. І я, калі набываў гэтую рухавік, вырашыў, што гэта будзе вельмі проста. Взяў, перакінуў і выдатна. Але насамрэч усё атрымалася не так. Па-першае, вось у гэтай электрычнай F-кі тут гібкі вал, у яго квадрат, які тут сунецца, ён больше по памеру, чым у прыёмнай. Там такая пластиковая штуковина, там, калі паглядзець, ее будзе бачна, больше по памеру і не ўваходзіць. Па-другое, сюды таксама галоўка не падыходзіла ў нас, якая была патрэбна. Добра, што было ад F-кі у нас бенза. Там усё, дарэчы, усё падышло. Падышло тут. Адзінае, што дыяметр вось гэтай трубы, дарэчы, жалезнай, і вось гэтай алюмовай трубы ад F-кі, яны розныя. Таму прыйшлося сыну рабіць, сюды ўстаўляць гільзу. Мы адрезалі кавалак гэтай трубы на ўсю даўжыню, потым зрабілі шов, сын наматаў там фольгі алюмовай, скотч такі для вентыляцыі, і такім чынам уплатніў. Яна добра трымаецца. Гэту задачу мы вырашылі. Там у нас ёсць свая галоўка, родная F-каўская, яна таксама падышла сюды. Але цікава было тое, што тут вы, калі бачыце, у нас стрэлачка, яна супраць гадзіннікавай стрэлцы, то вось у гэтай яна па гадзіннікавай стрэлцы. І якое было у нас разачараванне, калі сын сабраў, усё змазаў, падшипнікі, новыя шчоткі мы змянілі, усё яна працавала выдатна, паставілі галоўку, уключылі, але працавала буквально пару хвілін, і галоўка адкруцілася і развалілася, і ўсё павыскачыла. Таму што тут у нас розныя вось накірункі врашчэння. Чаму яна так зрабілі, незразумела. Што рабіць? Зразумела, што рабіць, трэба лезці ў рухавік. Сын залез, перапаяў шчоткі, памяняў іх месцамі, і так, ну не самі шчоткі памяняў месцамі, а ўваход і выхад на шчотках. Ёсць схемы, як рабіць рэверс на гэтых рухавіках, ну не на гэтых рухавіках, на любых рухавіках калекторных. Ён спаяўся, і зараз усё выдатна працуе у патрэбны бок. Зараз мы вам пакажам. Вось першы іспыт, бачыце, як ладна коціць. Вырашылі праверыць, якая яе магутнасць. Насамрэч, вось зараз сын косіць. Максімум, што мы бачылі, гэта 430 Вт, а заяўлена па характарыстыках 700. Вось і вверх пасля гэтага людзям. Папрацаваў 15 хвілін, выдатна. Вельмі падабалася, ціха, дастаткова лёгкая, падлазіць пад розныя, там, дзе няёмка залазіць, было газонакасяркай, падпраўляць. Зразумела, што увесь майданчык будзе цяжкавата касіць, але вось нейкія дробязі гэтым наборам F-ка і Альпіна атрымалася добра. І прычым выдаткі на яе атрымаліся прыкладна где-то $20. Усім усяго найлепшага, цяпла і сонца.